Let's go! Поехали! Довелося звярнуцца да лекара. I've got a runny nose. I can't speak. I've got a cough. Я кашляю. You should stay in bed. Thank you, doctor. And you will be healthy. Unit 5, Lesson 6. You should go to the doctor. Табе варта показаться лекару. What's the matter? Что здарылася? Hello, my friends. Last time, Max told us about so many health problems. Мы даведаліся, як сказаць, мне баліць тое і гэтае. An ache – гэта боль, а it hurts – гэта баліць. А сёння мы пагаворым з вамі пра іншыя сімптомы хвароб. I've got a temperature – у мяне тэмпература. I've got a cough – я кашляю. I've got a sore throat – мне баліць горла. I've got a cold – я прастыў. I've got a runny nose. У мяне насмарк. At the doctor's. На прыёме у лекара. Уявіце сабе. У Брусэлі Максу давялося звярнуцца да лекара. Ён прачнуўся, а голасу няма. І вось якая размова у яго адбылася з лекарам. Doctor. Good morning. Please sit down. Max. Thank you, doctor. Doctor. What's the matter? Max. I can't speak. Doctor. Let me see. Open your mouth, please. Max. Ah. Doctor. I see you've got a sore throat. You should stay in bed and drink warm milk. Max. Thank you, doctor. Doctor, come and see me on Friday. Max? Okay, goodbye, doctor. Што ж было не так з Максом? Правильно, у яго было чырвонае горла, a sore throat, а літаральна запаленае горла. І што яму параіў лекар рабіць? You should stay in bed and drink warm milk. Вам варта ляжаць у ложку і піць цёплае малако. Вось такі добры лекар жыве і працуе ў Брусэлі і добрыя парады дае сваім пацыентам. Giving advice – як даць параду. Як жа правільна гэтыя парады даваць? You should stay in bed. Вам варта застацца ў ложку, сказаў лекар. You shouldn't go out. Вам не варта выходзіць гуляць. Меў лекар на ўвазе. Як бачыце, важным словам для параду з'яўляецца слова should – варта. You should do it – табе варта зрабіць гэта. І shouldn't – не варта. You shouldn't do it – табе не варта гэтага рабіць. Advice – парады. Давайте паглядзім на іншыя парады і падумаем, якую параду у якім выпадку можна даць. Спачатку сімптомы. I've got a toothache. My eyes hurt. I've got a stomach ache. My arm hurts. I've got a runny nose. I've got a sore throat. I've got a headache. А цяпер парады. You should go to the doctor. You should go to the dentist. You should use nose drops. Drops – кроплі. You should take some pills. You shouldn't watch a lot of TikTok. You should stay in bed and sleep more. You should drink warm tea with lemon. З чым мы спалучым першую праблему? I've got a toothache. Ага, мне балець зуб. Of course, with advice B з парадай B.
You should go to the dentist. Табе варта схадзіць да дантыста. My eyes hurt. You shouldn't watch a lot of TikTok. Баляць вочы? Не варта глядзець так шмат TikTok. I've got a stomachache. You should go to the doctor or you should take some pills. Тады табе варта схадзіць да лекара ці прыняць пігулак. My arm hurts. Ну тут, вядома, you should go to the doctor. Табе варта схадзіць да лекара. I've got a runny nose. You should use nose drops, of course. У такім выпадку дапамогуць кроплі для носа, бо нос засаплівіў. I've got a sore throat. You should drink warm tea with lemon. Чыста як брусельскі лекар сказаў Максу. Баліць горла? Пі шмат цёплага. Правда, тут цёплай, гарбаты з лімонам. I've got a headache. You should stay in bed and sleep more. Баліць галава? Заставайся ў ложку і больш спі. Healthy habits. Здаровыя звычкі. Можна, канешне, засцерагацца ад хвароб, як раіць Джинджер. Не біцца, не глядзець TikTok шмат і так далей. Можна ад іх лекавацца, як вымушаны рабіць Макс у Брусэлі. А можна іх папярэджваць. Так робіць Чарлі. Найлепшы спосаб папярэдзіць хваробы – гэта мець здаровыя звычкі, лічыць Чарлі. Ён і нам, і Джинджер, і Максу хоча пра гэта расказаць. Some good habits can help you to grow and be healthy. Зараз мы іх паслухаем, гэтыя парады мудрага ката. Але давайце таксама падбярэм кожны з яго 4 парад загаловак, каб лягчэй іх было запамінаць. Загалоўкаў у нас будзе 4. A. Food groups. B. Energy from food. C. A clean body. And D. Exercises every day. А цяпер парады. Let's go! Поехали! To keep fit, to take a shower, to eat healthy food. Трымаць сябе ў добрай форме, прымаць душ, есці здаровую ежу. It is important, важно. It is important for you to get a lot of exercise. You shouldn't miss PE lessons at school. PE lessons – уроки физкультуры. You should do your morning exercises and go for a walk every day. Exercises help you to keep fit and be healthy. Гэта парада пра фізічныя практыкаванні, якія трэба рабіць штодня. Сюды пасуе які загаловак? Загаловак D. Exercises every day. You should take a shower every day and wash your hair 2-3 times every week to keep your body clean. You should brush your teeth in the morning and in the evening. Тут гаворка ідзе пра чысціню. Значыць, загаловак таксама будзе пра чысціню. C. A clean body. You need a lot of energy because you're growing all the time. Healthy food is important for your good health and helps you to grow. It gives you energy. You should eat different foods to get all the important elements for healthy growing. Тут нам раіць есці разнастайную ежу, бо яна дае энергію. Энергія і будзе ключавым словам, таму загаловак B. Energy from food. By means of elimination. Методом выключення. There are 4 food groups. They help you in different ways. The first group, fruit and vegetables, helps your eyes, skin and teeth because there are a lot of vitamins. The second group, milk and cheese, is good for your teeth and bones.
The third group, eggs, meat and fish, helps to build your body. The fourth group, bread and cereal, gives you energy. Follow all this advice and you will be healthy. Ну і нарешті, нам розказують про різні групи продуктів, так і назва гэтай частки буде A – Food Groups, хоча і методом виключення можна було б здогадатися by means of elimination – методом виключення. Follow all this advice and you will be healthy. Тримайтеся гэтых парадаў і будете здоровыя. Follow all this advice and you will be healthy. New words of the lesson. Новые словы гэтага урока. Час падсумаваць урок і зрабіць нататкі. Давайте запишем новые словы і выразы. I've got a temperature. У мяне тэмпература. I've got a cough. Я кашляю. I've got a sore throat. У мяне чырвонае горла. I've got a cold. Я прастыў. I've got a runny nose. У мяне насмарк. Clean – чисты. Grow – расти. It is important – важно. Miss – пропускать. Different – розны. To keep fit – падтрымліваць сябе ў добрай форме. На гэтым развітваемся, сябры. Stay healthy, keep fit and learn your English words. Speak soon and bye-bye!